Вітаю, шановные сябры, з вами Андрей Хаданович. Сёння мы паговорым пра Булата Акуджаву, выдатнага паэта і празаіка і проста культавага барда. Прычынаў для такой размовы некалькі. З аднаго боку, 9 траўня спаўняецца роўна 100 гадоў з народзінаў барда. З іншага боку, гэтая дата сімвалічная. Цывілізаваны свет адзначыць канец Другой сусветнай у Еўропе. 8 траўня, 9 траўня ці 9 мая чакаем чарговы ўсплёск пабедабесія, якое, на жаль, закране і Беларусь. Тэма вайны, ваенная творчасць і найперш ваенныя песні наскрозь праходзяць праз Акуджававу творчасць. Раней такую творчасць сапраўды называлі ваеннай, але варта крышачку да яе прыгледзецца, паслухаць уважліва, і мы зразумеем, што ніякага ухвалення, ніякай паэтызацыі вайны тут і блізка няма. Наадварот, уся трагедыя вайны паказана настолькі бязлітасна, знішчальна для яе самой, што ніякай ідэалогіі няма дзе начаваць. Скажем наўпрост, усё, што Акуджава пісаў пра вайну, ёсць антываеннай творчасцю глыбока перакананага пацыфіста. І гэта ў ім вельмі і вельмі мне і не толькі мне сімпатычна. Сённяшняя размова будзе не толькі размовай. Адпаведна, відэо наша будзе незвычайным. Апроч чытання вершаў будуць і спевы. Аўтар гэтых словаў перакладае Акуджаву, і сённяшняе відэо будзе не проста літаратурным расказам, але яшчэ і канцэртам. Некалькі акуджаваўскіх песень прагучаць па-беларуску. Не пераключайцеся, слухайце, паспрабую апавесці і заспяваць штось цікавае. І, зразумела, не забывайцеся ставіць вашы лайкі і дзеліцца нашым відэо. Запрашаю ў творчасць Акуджавы, у беларускага Акуджаву. Сам бард колісь прызнаўся: калі я ўпершыню заспяваў, гэта быў для савецкай паэзіі вялікі шухер. Вось так з блатным прысмакам прыпечатаў паэт. І, здаецца, цалкам меў рацыю. На фоне казённага, прасеянага праз сіта прапаганды, таго, што пафасна ўзнёсла на гераічным подыуме падымалася, што прымушала пісаць слова «вайна» з вялікай літары. І, зразумела, на першым плане быў гэты ідэалагічны канструкт: вялікая айчынная вайна, народная, свяшчэнная і гэтак далей. Булат Акуджава, франтавік, які ведае, пра што гаворыць, сфармуляваў першым радком сваёй песні: «Ах, война, что ты сделала? Подлая». Адчуваеце? Вот the fuck, сказали б савецкія ідэолагі, каб валодалі гэтай мовай. Што ж вайна ты зрабіла мерзотная? Пацішэлі все нашы двары, нашы хлопчыкі з выпраўкай годную пасталелі усе да пары. А потым, адпаведна, у сіметрычным куплеце: што ж вайна нарабіла ты згубная? Невяселле, расстанні і дым, і дзяўчаты, сукеначкі шлюбныя аддалі ўжо сестрыцам сваім. Беларускі пераклад Лявона Баршчэўскага. Што ж вайна ты зрабіла мерзотная? Пацішэлі усе нашы двары. Увогуле, Акуджава, які быў казачна папулярны на 6-й частцы зямлі і не менш папулярны ў іншых краінах у перакладах, напрыклад, у Польшчы, прынамсі не менш улюбёны, чым на тэрыторыі рускай мовы. Акуджава ёсць і ў самых розных беларускіх версіях, і сённяшняя размова добрая нагода пра гэта сказаць. Булата Акуджаву не абы-як перакладаў Рыгор Барадулін.
Булата Акуджаву ўсё жыццё любіць і перастварае наш выбітны перакладчык Лявон Баршчэўскі. Булата Акуджаву перакладае сам неабыякі паэт Барт Сержук Сокалаў-Воюш. Цікавыя версіі Акуджавы па-беларуску стварае паэт і перакладчык Макс Шчур. І гэтак далей імёны можна множыць. Спрычыніўся і ваш пакорны слуга, аўтар гэтых словаў. Булата Акуджаву па-беларуску ў барадулінскіх перакладах разам з беларускім Высоцкім і Вярцінскім неабыяк заспяваў Зміцер Бартосік. Вялікую юбілейную праграму Акуджавы па-беларуску падрыхтаваў выдатны музыка Алесь Чумакоў, які зусім нечакана не пад гітару, а пад гуслі спявае Акуджаву ў шматлікіх беларускіх перакладах, усіх згаданых і некаторых іншых перакладчыкаў у сваіх уласных перастварэннях таксама. Так вось, падрыхтаваў праграму з больш як 40 песнямі. Пацікаўцеся, паслухайце, гэта варта ўвагі. Булата Акуджаву спявае па-беларуску і лідар дзецюкоў Алесь Дзянісаў, якога вы не раз пабачыце ў выглядзе стыкераў, папросту на дэцы гітары, што мне пазычыў Алесь для гэтага імправізаванага канцэрту. Але вернемся да лёсу барда. Ён шмат у чым шчаслівы, а шмат у чым трагічны і сапраўды непарыўна звязаны з вайною і ваенным досведам, хоць гэта не адзіная трагічная падзея ў жыцці паэта. Булат Шалвавіч Акуджава, народжаны 9 траўня 1924 у грузінска-армянскай сям'і. У сям'і двух зацятых ідэйных бальшавікоў, якія шмат чаго зрабілі для савецкай улады і вельмі высока падняліся па прыступках савецкай уладнай іерархіі. Шалва Степанович Акуджава і армянка Ашхен Налбандян. Абое зацята адданыя сваёй справе, абое да пары да часу сябры Лаўрэнція Берыі, а потым ягоныя смяротныя ворагі, што і рэалізавалася ў рэпрэсіях. Бацька паэта быў расстраляны, маці паэта больш як 10 гадоў правяла ў лагерах. Сірата, згубіўшы бацьку, Акуджава доўгі час рос і не ведаючы, не бачачы сваёй маці. Што ў пэўным сэнсе уратавала яго, а задаткі былі ад хваробы прадстаўніка залатой моладзі, якой можна болей і дазволена ўсё, зразумела, рэпрэсіі унеслі свае карэктывы. Булат Акуджава мог бы насіць літаратурнае імя Дарыан. Так у гонар Дарыана Грэя Оскара Уайлда прыдумалі бацькі, але праз месяц апамятаваліся і далі больш звыклае традыцыйнае імя Булат. Акуджава вельмі рана трапіў на вайну, ужо ў 17 год. Служыў мінамётчыкам, ганарыўся, што не даводзілася страляць і забіваць ворага, гледзячы яму ў твар. Як там было з палётамі мін, невядома. Булат Акуджава рана быў ранены і перажыў шокавы досвед фронту настолькі, каб ніколі не забыць і не даць сябе падмануць пафасным словам, якія прапаганда накачвала потым. Малады Акуджава не быў антысаветчыкам, негледзячы на сталінскія рэпрэсіі, але рос, мудрэў, эвалюцыянаваў у сваіх поглядах, настолькі, каб у 68-м выразна асудзіць уварванне савецкага войска ў Чэхаславакію. Менавіта 68-м пазначаны верш, які прапаную ў сваім перакладзе, здаецца, усё выразна і ўсё актуальна і для сённяшніх дзён, і для пуцінскай ваеншчыны. Сусветны вопыт нам прысуд. Прыходзіць крэс дзяржавы не ад таго, што шмат пакут ці ўладца неласкавы,
загіне з ганьбай і жудой, бо стане усім чужая, таму што больш дзяржавы той ніхто не паважае. У гэтым святле цалкам зразумела паводзіны сталага Акуджавы ў 90-е. Акуджава сімпатызаваў чеченцам у іх змаганні з імперскай Расіяй і кінуў колькі ухвальных словаў пра Шаміля Басаева. Булат Акуджава быў сярод падпісантаў ліста 42, як і Васіль Быкаў, равеснік і добры сябра Акуджавы, падпісантаў ліста, якія асуджалі спробу камуністычнага чырвонага рэваншу і падтрымалі ўладу, якая здушыла мяцеж у Белым доме ў 93-м. Акуджава ў Расіі з масавага любімчыка адразу ператварыўся ў ахвяру праклёнаў. Патокі і патокі бруду памыяў, паліліся ў бок творцы з вуснаў шматлікіх аматараў, можам паўтарыць, шматлікіх апалагетаў расейскай велічы. За што? За тое, што Акуджава не маскаваў, не хаваў сваіх поглядаў. Хутчэй, ухваліўшы развал Савецкага Саюза, ён адразу жахнуўся з таго, што ў Расіі пачало ісці наўзамен. Гэты ура-патрыятызм, гэты шавінізм, гэтая імперскасць, патрыятызм, які Акуджава наўпрост назваў пачуццём нізменным. Патрыятызм і ў кошкі ёсць каментар Акуджавы. Памятаем, што гаворка не пра тых патрыётаў, якія бароняць сваю радзіму, сваю ідэнтычнасць, сваю культуру, а пра тых, якія захапляюць і пашыраюць свой рускі свет. Адно з найганебнейшых наступстваў, пра што мне балюча як беларусу і Менчуку згадваць, адбыўся падчас гастроляў Акуджавы ў Менску. Вядомы актор, прыхільнік Лукашэнкі і рускага свету Уладзімір Гасцюхін публічна перад канцэртам разбіў кружэлку Акуджавы, кінуўшы пад ногі. І застаўся страшна задаволены сабою. Што ж, знаёмая хваля. Тады сама Светлану Алексеевіч скавалі за цынкавых хлопчыкаў, а Васіля Быкава, які шмат у чым падзяляў погляды Акуджавы на вайну, на рускі свет, на імперскія пагрозы і неабходнасць супрацьстаяць гэтаму пафасу, самазадаволенай велічы рэваншыстаў, у мазгах якіх не скончылася халодная вайна. Але хопіць пра іх, лепей пра высокую творчасць, натхнёную трагічнай тэмаю. Сярод ваенных песень Акуджавы, як і ў яго творчасці наогул, шмат твораў блізкіх да фальклору. Акуджава стылізуе, набліжае песні да народных і не хібіць у гэтай эстэтыцы. Паглядзіце, як усё архетыпова выверана. У народных песень, якія вытрымліваюць выпрабаванне часам, няма нічога лішняга. Гэта лішняе непатрэбнае проста адвальваецца і забываецца. Пакажу фрагмент знакамітай прыкметы. Вось яно заганнае кола вайны, з якога чалавек не можа выйсці. Штось у самой чалавечай прыродзе не дае гэтае кола разарваць, а Крумкач, галоўны герой верша і песні, зразумела не пры чым. Як у вышыні Крумкач, значыць быць вайне зазнач, а як даць яму кружыць, гэта ўсім на фронце быць. А каб не было вайны, трэба Крумкача забіць, а каб Крумкача забіць, трэба стрэльбы зарадзіць. А як станем зараджаць, усім захочацца страляць. Кулі ж перашкод няма, знойдзе дзюрачку сама. І
гэтак далей. Абавязкова паслухайце, як Зміцер Бартосік выконвае. Як у вышыні крумкач. А я пакажу вам ваенную песню, якая таксама балансуе на кароткай назе з фальклорам. Самыя простыя, самыя горкія словы. Пашукайма тут штосьці ваеннага. Нічога, ні словам, ні радком аўтар не ўхваліў смерць. Аўтар не ўхваліў таго, што вядзе да забойства і гібелі. Старая салдацкая песня. Хто яго ведае, з якіх стагоддзяў, з якой вайны. У Акуджавы часта ўсё максімальна універсальна, і кожны слухач можа атаясаміць гэтую гісторыю з сабой. Кожны можа быць героем акуджаваўскай песні. Адшумелі песні нашага палка, змоўклі капыты ў дарожным пыле, кулямі прабілі донца кацёлка, маркетантку юную забілі. Кулямі прабілі донца кацёлка, маркетантку юную забілі. З нашых засталося мы, ды брат наш боль, нас не шмат, ды ворагаў немнога. Мы жывыя покуль, франтавая голь, а загінем райская дарога. Мы жывыя покуль, франтавая голь, а загінем райская дарога. Сэрцы ў паняверцы, пальцы на курку, а душою ўжо ўзлецелі ўвысь мы. Ад чаго крывёю пішам на песку, свету без патрэбы нашы пісьмы. Для чаго крывёю пішам на песку, свету без патрэбы нашы пісьмы. У магілы брацкай вечнае жытло, хвоі вартавы ў вечным плачы. Больш не чуюць болю, і ў душы святло, і на роспаш вочы па-дзіцячы. Больш не чуюць болю, і ў душы святло, і на роспач вочы па-дзіцячы. Спіце сабе, хлопцы, звяжуцца канцы, новыя сталеюць афіцэры. Хутка атрымаюць новыя байцы вечныя казённыя кватэры. Хутка атрымаюць новыя байцы вечныя казённыя кватэры. Спіце сабе, хлопцы, звяжацца наноў, што павінна ў свеце паўтарыцца. Словы і набоі, і любоў, і кроў, часу зноў не будзе памірыцца. Словы і набоі, і любоў, і кроў, часу зноў не будзе памірыцца. У 73-м з'явілася гэтая песня ў год майго нараджэння, і бацькоўская пласцінка пазбавіла мяне выбару ў 4, у 5, у 6 гадоў. Я рос пад песні Акуджавы, ведаў гэта на памяць, не ўсведамляючы шмат чаго. Ведаў я гэтую песню ў версіі скарочанай на страфу. Не было страфы, відаць, з цэнзурнага гледзяшча пра брацкія магілы, што адразу інакшала ўвесь вобраз. Спіце себе, братцы, гэта пра што? Мне бачыліся стомленыя ваяры ў акопах, а героі акуджаваўскай песні ўжо адваяваліся. Іншыя творы, якія я вам пакажу, бліжэйшы ўжо не да эстэтыкі народнай песні, а хутчэй да памфлету, да парадыйнай сатыры. Нават дзіўнавата ўявіць, з якой смеласцю у глыбокай савецкай брэжнеўшчыне гэты твор Акуджавам быў агучаны. Назва
грунтоўная да здзеклівай парадыйнасці. Песенька, не проста песенька аб каралі, а песенька аб старым, хворым, стомленым каралі, які адправіўся заваёўваць чужую краіну, і аб тым, што з гэтага атрымалася. Кажуць, бадлівай карове Бог рог не дае, а куджаваўскі кароль мае ў сваім распараджэнні 10 салдат, а каралева, як простая салдатка, збірае яго ў дарогу. Вяршыня куджаваўскай іроніі радочак: «Получше их бей, а не то прослывешь пацифистом». Безумоўна, адной такой песні хопіць для цвёрдай рэпутацыі пацыфіста ўжо без тагачаснай іроніі ўжо на усур'ёз. Вайной на чужую краіну збіраўся кароль. Ему каралева мешок сухароў насушила, дзіравую мантыю ўласнай рукою зашила, дала ему пачка махоркі і хустачцы соль, і руки паклала на грудзі яна каралю, сказала, сагрэўшы паглядам сваім прамяністым: «Бі ворагаў так, каб ніхто не назваў пацыфістам. Ды пернікі ў іх адбяры, я іх вельмі люблю». Ты ўбачыў, кароль, сваю раць пасяродку двара. 5 сумных солдат, 5 весёлых солдат і ефрейтар. Сказаў ім кароль, як замежныя СМІ: «Не дурэй там, на ворагаў рушым, хто супраць прыдушым, ура!» І вось адгрымелі прамовы, слеза высыхай. Кароль у паходзе рэформы праводзіў у войску. Весёлы салдат інтэндантам служыў па-геройску, а сумны застаўся ў салдатах, як-небудзь няхай. Прыйшла перамога, а з ёй і канец той вайны. 5 сумных солдат адляцелі небеснай калоннай. Ефрейтар маральна слабы ажаніўся з палоннай. Ды пернікаў смачны іх мешок захапілі яны. Зайграйце, аркестры, хто плача, той здраднік і псіх. Жалобу схавайце далей ад салюту і авацый. Бо сумным салдатам без сэнсу ў жывых заставацца. Ды пернікаў смачных ніколі не хопіць на ўсіх. Акуджава антываенны з'яўляецца адразу на пачатку сваёй творчасці, напрыклад, у сваім сур'ёзным празаічным дэбюце ў аповесці «Будь здароў, шкаляр», якая з'яўляецца ў 61 годзе, шмат у чым аўтабіяграфічная, малюе неабстралянага хлопчыка на фронте, яго першы дотык да кашмарных ваенных рэалій, ягоныя ўспаміны, ягонае хворае самалюбства, ягоную школьную закаханасць і комплексы, ягоныя фантазіі, што суправаджаюць яго ў франтавых буднях. Кожная старонка, кожнае прызнанне, кожная дэталька дэгераізуе гэтую народную, свяшчэнную, пафасную вайну з вялікай літары. Шмат у чым Акуджава насамрэч блізкі да Васіля Быкова з той
розніцай, што часцей, чым Быкаў звяртаецца да фігур іроніі і самаіроніі, і, адпаведна, стылістычны дыапазон у Акуджавы шырэйшы. Так гераізм сатырычна-памфлетна выварочваецца у нас на вачах. Вось адзін з эпізодных, але вельмі важных герояў у аповесці, які, дарэчы, напрыканцы ўжо зусім без іроніі на ўсур'ёз загіне, але мы яшчэ гэтага не ведаем. Прыходзіць Шангін. Гэта стары салдат. Ён знакаміты салдат. Ён служыў ва ўсіх арміях падчас усіх войнаў. Ён кожную вайну даходзіў да перадавой, а потым у яго пачынаўся панос. Ён ані разу не стрэліў, ані разу не хадзіў у атаку, ані разу не быў паранены. А вось сам галоўны герой, які зразумеў, што ягоныя школьныя кніжныя ўяўленні пра вайну не маюць нічога агульнага з суровай рэчаіснасцю. Герой, побач з якім пачалі свістаць пулі і выбухаць снаряды. «Памажыце мне! Уратуйце мяне! Я не хачу паміраць! Маленькі кавалачак свінцу ў сэрца, у галаву, і ўсё? І маё гарачае цела ўжо не будзе гарачым? Я ж яшчэ прыдамся для жыцця. Пазнаеце гэтае фальклорнае? Я табе яшчэ прыгаджуся. Памажыце мне, бо гэта нават смешна забіваць чалавека, які нічога не паспеў здзейсніць. Я нават 10 класу не скончыў. Памажыце мне. У мяне мама ёсць. Што будзе з ёю? А вы ведаеце, як салодка, калі мама гладзіць па галаве. Я яшчэ не паспеў ад гэтага адвыкнуць». Альбо «А!» крычыць хтосьці, і зноў ужо слабей. «А!» гэта я сам крычу. У бок мне б'е чымсьці. Канец? Чуваць бягуць. Гэта да мяне. Не, міма. Жывыя. Мамачка моя любая. Жывы. Зноў жывы. Я жывы. Я яшчэ жывы. У мяне ў роце зямля, а я жывы. Гэта не мяне забілі. Усе бягуць міма мяне. Падымаюся. Усё цэлае. Мамачка моя мілая. Усё цэлае. І нарэшце яшчэ перадваенны камсамольскі сход у кнізе шмат па сённяшняму кажучы флэшбэкаў. Падлеткі наперабой прызнаюцца ў гераізме і жаданні аддаць жыццё за радзіму, а першае каханне героя, дзяўчынка Жэня, ставіць гэта пад сумнеў. Мне шкада вас, хлопчыкі. Вы думаеце, што гэта проста ваяваць? Вайне патрэбныя маўклівыя, хмурыя салдаты. Ваяры, не трэба шумець. Мне шкада вас. І ты, яна кіўнула на мяне, ты ж нічога не ўмееш, апроч як кніжкі чытаць. А там смерць. Смерць. І яна вельмі любіць вось такіх маладзенькіх, як вы. З'яўленне аповесці нагадвала выбух, безумоўна, і чым далей, тым трывалейшую славу Акуджаве прыносіла. Дазволю сабе згадаць зацемку іншага аўтара, якая з'явілася праз некалькі дзесяцігоддзяў, але наўпрост звязана з Акуджавам. Сергей Даўлатаў. Гэта было ў 70-е. Булату Акуджаву споўнілася 50 гадоў. Ён быў тады ў неміласці. Я вырашыў адправіць незнаёмаму паэту тэлеграму. Прыдумаў нестандартны тэкст, а менавіта «Будь здароў, шкаляр». Праз год давялося з Акуджавам пазнаёміцца. Я нагадаў яму пра тэлеграму. Я быў упэўнены, што яе нестандартная форма запомніцца паэту. Выявілася, што Акуджава ў юбілейны год атрымаў больш за 100 тэлеграмаў. 85 з іх гучалі так: «Будь здароў, шкаляр». А знакамітая аповесць аукнулася з часам у кінематографе.
Паводле тэкста Акуджавы быў створаны сцэнар і зняты фільм «Женя, Женечка і Катюша», зняты нашым земляком Владзімірам Матылём, які плённа супрацоўнічаў з Акуджавам, які для кожнага яго суперфільму ствараў суперпесню. Гэтым разам у ваенным фільме з Олегам Далем, з музыкай Ісака Шварца гучыць акуджаваўскі твор «Кроплі дацкага караля». Дазволю сабе некалькі радкоў у перастварэнне Сержука Сокала ў Воюша. Рык гарматаў, куляў свіст, шабляў звон і дзідаў, голас кропляў у сабе распусціў і выдаў, сонца, свет, каханне, край, самы пік кар'еры, кроплі дацкага караля, піце, кавалеры. І далей, калі праўду пракрычаць, кашаль замінае, уратуе ад бяды, кропля ў моц адная, і ў сапраўднае тады адамкнуцца дзверы, кроплі дацкага караля, піце, кавалеры. Кропли датского короля, пейте, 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 кавалеры. Гучыць адзін з найслыннейшых вершаў Акуджавы як песня на музыку Ісака Шварца і у фільме «Матыля. Звезда пленительного счастья», у фільме пра декабрыстаў, а дакладней пра іхных жонак, якія, кінуўшы ўсё, паехалі ў гады і гады сібірскага выгнання на катаргу у высылку за сваімі мужамі. У свой час декабрыстам пашанцавала. Ленінская формула, што яны абудзілі Герцена, таму як бы іх гераізавалі, пра іх пісалі кнігі, здымалі фільмы, пісалі песні. Сёння декабрысты, як і наш Кастусь Каліноўскі, трапілі ў ворагі таталітарных рэжымах і імперскага рускага свету, безумоўна, таксама. Не магу выканаць вам гэтага з аркестрам, таму буду дапамагаць сабе проста на губе. Даруйце, як ужо выйдзе. Недоўгі век кавалергарда, таму і спакуслівы такі. Сігналіць палкавая варта, і ўсё бліжэй звіняць клінкі. Гітарны голас абарваны, і эскадроны ў бой пайшлі. Не спакушайце сэрце панны каханнем вечным на зямлі. Не спакушайце сэрце панны каханем вечным на зямлі. Дарэмна мірныя забавы гарэзу мрояцца яшчэ. Не адшукаць надзейнай славы, пакуль крыві не пацячэ. Пакаштаваць небеснай манны земныя справы не далі. Не спакушайце сэрце панны каханнем вечным на зямлі. Не спакушайце сэрце панны каханем вечным на зямлі. Цячэ шампанскае ракою, і хмель гуляе малады, і ўсё нібыта пад рукою, і ўсё нібыта назаўжды. Чыгунны крыж ці крыж драўляны чакаюць моманту, калі. Не спакушайце сэрце панны каханнем вечным на зямлі. Не спакушайце сэрце панны каханем вечным на зямлі.
І скончу свой аповед падкрэслена не ваеннай, мірнай, відаць, адной з найулюбёнейшых у слухачоў песню Акуджавы. Песню, дзе рускамоўны паэт і бард згадвае пра сваё паходжанне, пра грузінскі космас, пра песню экзістэнцыйную. Песню, як часцяком бывае у Акуджавы, сэнсава невычарпальна глыбокую вінаградную костачку, альбо, як яна правільна называецца, грузінская песня. Некалькі каментароў неабходных трэба зрабіць. З'яўляецца прыгожае грузінскае імя Далі. Хтосьці з каментатараў гаворыць, што гэта найперш яшчэ з грузінскіх дахрысціянскіх часоў паганская багіня палявання, таму стыхія вады, стыхія зямлі і жывёлаў, стыхія паветра і птушак, усё гэта пад ейнай юрысдыкцыяй. Пра ўсё гэта вядзецца, безумоўна, у песні. Але яшчэ больш праніклівыя каментатары кажуць пра рэальнага прататыпа, пра грузінскую паэтку Далі Цаава, якая прыйшла на выступ Акуджавы ў 67-м годзе. Якраз тады паўстала і песня. Далі прынесла свае грузінскія вершы, каб паказаць іх Акуджаву. А той прызнаўся, што не чытае па-грузінску, што ў ягонай сям'і размаўлялі па-руску. Але кантакт адбыўся і свае ўражанні паэт своечасова атрымаў. Інтэрпрэтатары гавораць пра 3 перыяды жыцця, што праходзяць у песні і ўвасабляюцца ў вінаробстве. Нараджэнне, дзяцінства, вінаградная костачка, маладосць, вінаградная лаза, якую цылуе лірычны герой, ну і плён спелых гронак, чалавечы духоўны ураджай падвядзення вынікаў. Шмат хто спрачаецца пра сімвалічны сэнс жывёлаў, якія з'яўляюцца ў апошняй страфе, інтэрпрэтуюць тэтраморф, параўноўваюць з горадам залатым і гэтак далей. Мне падабаецца тлумачэнне 3 важных стыхіяў, якія яднаюцца тут. Стыхія зямлі з белым буйвалам, паветра, неба з сінім арлом і залатая стронга з стыхіяю вады. Запрашаю у акуджаваўскі космас. Посаджу виноградную косточку в теплую глебу и лозу поцелую, и спелые гронки сорву. И, собравши сяброў, за любоў их подякую небу. А иначе на что на земле этой вечной живу? Вы приходьте, любимые гости, на мой почастунок. Вы кажите мне ўсё, бо сябрамі за шчырасць зову. Царь небесный збавення нам грешным пошле подарунок. А иначе на что на земле этой вечной живу? Будзе ў цёмна-чырвоным спяваць для мяне моя далі. У сваім чорна-белым схілю перад ёй галаву. І расчулены спевам памру ад любові і жалю. А иначе на что на земле этой вечной живу? Калі же вечер нальется на заходе спелою гронкой,
Хай відежі приходять наяве, як дар хараству. Белым буйволом, синим орлом, золотистою стронгой. А иначе на что на земли этой вечной живу? Белым буйволом, синим орлом, золотистою стронгой. А иначе на что на земли этой вечной живу? Скончить хочется цитатой з одной з самых знакамітых і культавых. Іншых я, ў прынцыпе, сёння тут не спяваю і не паказваю, але гэтая песня улюбёная. Асабліва песня з падвойнай назваю «Малітва» альбо «Малітва Франсуа Віёна». Песня, дзе ёсць усё, пра што можна паразмаўляць з творцам. Але істотна, што лірычны герой Акуджавы, як і сярэднявечны паэт-хуліган Віён, не забывае пра сябе у сваіх просьбах. Пакуль зямля яшчэ круціцца, Божа, хай будзе так, каб ахвочы да ўлады, уладай нажэрся б у смак. Дай перадышку шчодраму, хай адпачне, хоць у сне. Каяну дай раскаянне і не забудь пра мяне. Шаноўныя сябры, адзначаючы угодкі неабыякога паэта і вялікага барда, яшчэ раз звернем увагу. Найлепшыя творы пра вайну, прынамсі, з нашага беларускага адвечнага гледзяшча, заўсёды антываенныя, заўсёды пацыфісцкія, заўсёды такія, што чалавек жахнецца і вымавіць ніколі больш, і нікому не прыйдзе у галаву формула «можам паўтарыць». Такім быў народны пісьменнік Васіль Быкаў, чыё стагоддзе мы таксама праз некалькі тыдняў адзначым. Дарэчы, напішыце ў каментарах да гэтага відэо, пра які быкаўскі твор вы хацелі пачуць у юбілейным выпуску. Такі быў і Булат Акуджава. Памятаем, што перакладаючы нават з блізкай мовы, мы робім паслугу не культуры, адкуль бярэм, а культуры, у якую прыносім. Кожны добры верш, добрая кніга, добры твор на нашай мове – гэта факт нашай культуры. Гэта мы робімся прыгажэйшымі, мудрэйшымі і мацнейшымі. А таму дзякуй перакладчыкам і дзякуй аўтарам. Слухаем па-беларуску, чытаем па-беларуску, спяваем па-беларуску і жыве Беларусь!